Привітання! Усім салют. Ой, Як я? Здорово! Привітання! Кася, про таке попереджувати треба. Тобі сюрпризу не буде. Я вельми люблю сюрпризи. Тільки гэты салют був вельми нечаканим. Зато він такий класно тримався. Я хочу, как сьогодні у нас і наших глядачів був вельми цудовний день, а наш настрой буде буцім кольоровий салют. Ну, Кася. Ти нейкую чароўную палачку знайшла? А вось і не, у мяне адкрыліся незвычайныя здольнасці. Як відкрилися? Ніяк не знарок. Я про що подумаю, тое і відбувається. Ну ды Кася. Можете записываться, потом я буду давать автографы. Кася, а ти тільки салюти вмієш робити, чи є ще що-небудь? Я могу робить усе, что захочу. Наприклад, що? Захочу, как на столе зараз же з'явилась великая цукерка. И Яна одразу я з'явиться? дома, глядите, але, а я ще, эта цукерка може рухатися от одного моего позірку. Ух ти! Кася, дай потисну лапу. Лисик, а ты не будешь потискать мне лапу? Покуль що ні. Лесик, що ти там робиш? Розгадую секрет. О, єсть! Ха, знайшов. Що знайшов? Секрет. Який такий секрет? Я розсекретив хитрулю Касю. І вона весь час водила нас за нос. А вось і не? А что ты там, Лисик, придумал? А тое, што гэта не простая цукерка, а цукерка-падман. Ха, Сябры, ви зауважили які-небудь падман? А я заўважыў. Кася прывязала да цукеркі непрыкметную нітку і цяпер лёгка можа ёй кіраваць. Кася, так і ёсць? ну что с того? Я вчора записалася в гурток юных фокусников. Гурток – цудоўная справа. Я сам много у якія запісан. І Лесик таксама. Але чаму ты нам раней пра гэта не расказала? Думала, что у меня атрымаецца як у сапраўднага фокусника, і вы ніякіх нітак не заўважыце. І салютам ты вучылася, а нам пра здольнасці нейкія неверагодныя расказвала. Просто я трошки надала усяму магіі, інтрыгі. Кася, у наступны раз папрасі ў нас з Ванем дапамогі. Разам мы такія фокусы прыдумаем. Я подумаю. А зараз зроблю фокус, який у мяне цудоўна атрымліваецца. Покажу вам мультфильм. Кася, вось цяпер ты на сапраўдную фокусніцу падобна. І я так подумала. У такім вобразе лепш любые фокусы будуть атрымлівацца. А хочаш, мы табе дапаможам з фокусам? А вы умеете? Кася, пачынаць трэба з самых простых. А мне одразу хочется что-нибудь вельмі незвычайное. Усе фокуснікі, нават самыя знакамітыя, пачыналі з простага. А моя цукерка з ніткай – гэта просты фокус ці не вельмі? Трэба спытаць у гледачоў. Яны самыя строгія журы. Так, гледачы кажуць, што гэты фокус сярэдняй складанасці. Ой, дзякуй, сябры. Ты, Кася, малайчына, што такі прыгожы касцюм апранула. Ён адразу дадасць табе загадкавасці. Ага. Па-другое, у любога фокусніка вельмі лоўкія рукі. Ён мяняе адзін прадмет на другі, і гэтага ніхто не заўважае. А вы якую-небудзь трэніроўку для пальцаў ведаеце? Паўтарайце за мной. Першае практыкаванне – раяль. О, Ну што, спадабалася практыкаванне? ой, здорово у цябе атрымліваецца. Нескладана, але трэніроўка для юных фокуснікаў цудоўная. Якое наступнае практыкаванне? Усе ўмеюць складаць з паперы самалёцік ці лодачку. Умеем. Ну, нічога складанага. А калі рабіць гэта акуратна, цудоўная трэніроўка атрымліваецца. Няўжо сапраўдныя фокуснікі так робяць? Не ўсе прызнаюцца, але робяць яны гэта кожны дзень. Пачынаюцца з звычайных папяровых самалёцікаў, а потым вучацца незнарок даставаць з кішэні кацяня ці вялікі букет кветак. А мне падабаецца, калі з маленечкай коробачкі фокуснік нібы выцягвае вялікага чалавека. А я бачыў фокус, калі з капелюша дастаюць вялікае зайчаня. А што? Гэта ідэя! Зараз прынесу капелюш. А пакуль Кася рыхтуецца да наступнага фокуса, мы можам паглядзець мультфільм. Вось, прынесла!
робить? Лесик, будешь им удельничать? А где Лесик? Только что тут был. Извини. Лесик, ты куда сховался? Виходь, допомагать будешь. Мне здається, що Лесик спеціально збіг і не хутко покажеться. Чому? Не хоче лепше сяброўцы допомогти? Лічу, што ён не вельмі хоча сядзець у такім маленькім капелюшы. Яшчэ чаго? Каб вы мяне за вушы цягнулі? Не хачу. Нічога не зробіш. Не хоча быць Лесик зайчиком з капелюша. А я зараз як возьму, ты як пачну плакать і буду плакать увесь день, а може навіть і 2. А я ўсё роўна ў капялюш не палезу. А я ще лепшим сябрам завецца. Не палезу і ўсё. Кася, а я не падыйду для гэтай ролі? У капелюш хочаш улезці? Я ж хачу табе дапамагчы. А што, гэта ідэя. Толькі цябе прыйдзецца скруціць быццам баранак. А баранак у капелюш не ўлезе. Тады прыйдзецца скруціць цябе у тоненькую вяровачку. Ну, паспрабуй. Стоп, Кася, спыніся. Ты яшчэ не вельмі добра ўмееш фокусы паказваць. Ваню схаваеш у капялюш, а потым яшчэ не зможаш дастаць. Тады ты, Лесик, сядай і мне дапамагай. Што не зробіш дзеля лепшых сяброў? Ой, трымай. Што гэта? Трэніруйся, калі ласка. Лесик, ты голова. Добра, зараз жа і пачну трэніравацца. Але потым не гаварыце, што вы таксама жадаеце паўдзельнічаць у нумары сусветна вядомай фокусніцы Касі. А мы пакуль што можам мультфільм паглядзець. А я буду трэніравацца. Кася, справілася з фокусом? Пакуль што не, але я буду і далей трэніравацца. Правільна, галоўнае не здавацца. І тады вы справіцеся з любой перашкодай. Толькі зараз трэба адкласці ўсе цацкі і ўзяць школьныя заплечнікі. І ведайце, што сёння у вас усё задуманае атрымаецца. І не забудзьцеся, што хутка зранку Мы зноў сустрэнемся ў нашым Добра ранку!